Добрый дзень усім добрым людзям. Вось займаюсь на такім трэнажоры грабным, як Кетлер Фаварыт. Шыкоўны трэнажор, вельмі мне падабаецца. Але таксама ў ім можа нешта ламацца. Вось, напрыклад, яго сядушка, калі ласка. Вось гэты, чуеце, як ён боўтаецца. Яны нагружаныя падшипнікі, потому што па іх юзаеш амаль гадзіну, і яно пачынае так шмаргатаць, і ўсё пакрылася такім алюмініевым такім налётам. Зараз трэба сняць гэта ўсё нейкім чынам і абслугоўваць гэтыя падшипнікі. Ну і што я хачу бы яшчэ заўважыць, паглядзіце, якая сядушка, якая яна, па-першае, такая артапедычная. Тут всякія выемкі ёсць пад пятую кропку, якое шасі тут зроблена. Такая сталёвая, ўсё розныя ролікі. Вось гэта ўсё так дастаткова надзейна і ахована з бакоў, каб ніхто там не трапіў, ніякі хатні гадаванец, ні сам руку не падсунуў. І зараз паглядзім іншага трэнажора, сядушку. Вось ад іншага. Ну, параўнайце, калі ласка, як гэта сядушка зроблена і вось гэта. Ну і зразумелыя кошты будуць розныя. Ну і тут ні пра якую артапедыю няма і слоў. Яно ўсё такое, ну, як табурэтка. А гэта ж, я нават у руцэ, калі я мацаю, яна кілаграм на вагу, ну, кілаграма 3. А гэта, можа, з кілаграм. Ну, гэта так. Усё роўна трэба і гэтую абслугоўваць, і гэту абслугоўваць. На адным папрацаваў, потым на другім. Усім усяго найлепшага, будьце здаровы.